Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна, у гэты дзень, у гэты час, раз на 2 тыдні мы сустракаемся с нашими калегамі, журналістамі, расследавальнікамі бюро медыа. Гэтым разам наша пастаянная, ну фактычна моя сувядоўца на гэтых стрымах Ксенія Везнікоўца. Ну і вяртаецца до нас малады бацька Александр Ярашевич. Прывітанне, Алесь. Прывітанне, сябры. Прывітанне, Ксения. Здравствуйте. А то мы уже павіталіся до эфиры, я неяк так у эфиры абмінуў цябе вітанкамі сваімі увагу. Ну что ж, у нас чарговае расследаванне, звязанае с не тое каб з санкцыямі, а з абыходам санкцый. Дарэчы, санкцыйная тэма апошнім часам актуалізавалася, бо наколькі вось было анансавана, Евросоюз рыхтуе чарговы 21 пакет санкцый. А ввогуле я вчора бачыў навіну, што зараз нейкі там типа там міні-пакет, ці там нейкія такія штосьці ўжо было уведзенае, ці вы там больш сочыце за усімі гэтымі дзеяннямі, што адбываецца? Ну да, действительно, вот презентовали, что ожидается очередной пакет санкций, и для нас он такой довольно ожидаемый, потому что там анонсировалось, что, возможно, впервые под санкции попадет вот эта вот рыбодобывающая отрасль. Безусловно, для нас это очень важно, потому что не единожды фигурантами наших расследований становились бизнесмены Александр Мошенский и Людмила Неронская, которые развивают эту отрасль в Беларуси и являются крупнейшими игроками на этом рынке, в этом сегменте. Поэтому, безусловно, мы ждем какую-то публикацию от Евросоюза, чтобы понять вообще, насколько эффективна была наша работа по отношению вот к этим бизнесменам, да, и насколько вообще эти санкции будут серьезны и как они смогут повлиять на их дальнейший бизнес. Ну так, не далі як на нашым мінулым эфіры мы с Ксенией разважалі і абмяркоўвалі і прадстаўлялі нашим гледачам бізнеса Неронскай, дзе значную долю, асабліва в апошні час, вось менавіта рыбны бізнес мае значэнне. І калі я не памыляюся, напрыканцы мы ўсё ж таки, ну, вы прыйшлі да высновы, ці агучылі такую думку, што у прынцыпе ёсць усе падставы, каб гэты бізнес потрапіў под некие санкцыйные абмежаванні. Ну, с моей точки зрения, да, потому что у нас здесь есть сразу два как бы таких важных указателя. Первый — это связь с семьей Виктора Лукашенко. Мы уже, мне кажется, окончательно и бесповоротно доказали то, что в этом бизнесе есть финансовый интерес у клана Виктора Лукашенко, что они могли помогать развивать этот бизнес Людмиле Неронской, да, ну и опять же не забываем, что у нее есть еще и российская компания, где в партнерах есть фирма, которая связана с друзьями Путина, олигархами, братьями Ротенбергами, да, то есть как бы такой вот опорной точкой для ведения санкционной политики в отношении каких-то там субъектов, да, либо юридических лиц является то, что чаще всего там Беларусь, например, там поддерживает российское вторжение в Украину, да, либо способствует развитию этого бизнеса, да, либо связи с режимом. Но здесь у нас все это, если мы говорим о Неронской, безусловно, присутствует, да, поэтому, ну, как бы тут даже нечего думать, конечно, нужно санкции вводить. Алесь, а у вас ёсць што з гэтай нагоды сказаць? Ну, наколькі я ведаю, уже некаторая інфармацыя прасочвалася ў СМІ, што разам з пакетам санкцый супраць России будуць і санкцыі супраць Беларусі. Вядома, што будуць уведзены санкцыі да прадпрыемстваў военно-прамысловай галіны, якая працуе фактычна зараз на расійскую армію, так? І таксама ўпершыню агучылі, што будуць уводзіць санкцыі супраць рыбнай галіны Расіі, і у тым ліку кіраўніца Еўразвяза Урсула фон дер Ляйен сказала, што санкцыі супраць России і Беларусі яны мусяць быць синхронізаваныя, як бы, да, каб не было нейкіх шчылін, тому што, ну, забараніўшы, напрыклад, закупку рыбы з России, да, як яны хочуць это зрабіць, гэтая рыба раптам можа ператварацца ў беларускую рыбу і плыць як бы ў бок Еўразвяза, як бы па Прыпяці, Дняпры, там Нёмане і так далей, як бы, таму як бы, ну, чакаем, паглядзім, ці будзе ў спісах Людмила Неронская, і ці будзе забарона, напрыклад, на імпорт беларускай рыбнай прадукцыі у ЕС. Ну, тады, канешне, гэта будзе таксама моцны удар і по Александру Мошенскому, бо ён
конечно, для яго асноўныя рынкі збыта гэта Россия, конечно, но ён і гандлюе у Еўразвязе, як бы часам ягоную прадукцыю можна там знайсці, і калі яе забароняць... Слухай, я тут часам з беларусамі з розных краінаў кантактую, мне расказваюць, што прадукцыю Санта-Брэмера можна знайсці на паліцах крамаў і ў Новай Зеландыі, і в Аўстраліі, і дзесьці там у Бразіліі, і невядома яшчэ дзе. То бок... Ну, официально Мошенский же и его фирмы, насколько я помню, они не находятся под санкциями. Ну, под польскими только. Ну, под польскими, и то, насколько я помню, там, по-моему, с Мошенского уже их сняли. Ну, а зараз, калі вось будзе гэтае уведзена, то гэта яго закране ці не? Безусловно, это очень сильно, я думаю, ударит по его бизнесу, потому что, если говорить там, например, про морские сезоны Людмилы Неронской, то это довольно новый бизнес, который только встает на вот эти вот бизнес-рельсы, да. Там завод буквально вот был первый открыт там совсем недавно, там, ну, полгода, год назад, да. То есть холдинг Санта-Бремер — это известная, как бы мощная такая корпорация, да, рыбная, которая известна не только там в Беларуси, в России, но и во многих европейских странах в том числе. Есть налаженные контакты. Мошенский почти 2 десятилетия был почетным консулом Исландии. То есть, ну, он там тоже не последний человек там вот в той части света. Поэтому, конечно, я думаю, что такие санкции будут мощным ударом, потому что пока на протяжении вот всех вот этих 6 лет ему мастерски удавалось их избежать и дистанцироваться от вот этого токсичного режима Лукашенко. Мы троху ухіліліся дались. Крыху дадам, нават і больш чым 6 гадоў, тому што першыню яго хацелі ўнесці ў санкцыйны спіс пасля пратэстаў 2010 года, і ён тады пралабіяваў сваё выключэнне з гэтага спісу, як і зараз, як бы яго таксама хацелі ўнесці ў санкцыйны спіс пасля пратэстаў 2020 года, але ён як бы дамогся таго, каб яго туды не ўключылі, бо як бы няма доказаў таго, што ён атрымлівае выгаду ад сувязяў з рэжымам Лукашэнкі. Ну, то бок такая спорная асоба. Хтосьці казаў, што так ён атрымлівае выгаду, дык пакажыце якую. Як бы я ведаю, што Белпол рабіў расследаванне на гэтую тэму. Таму паглядзім, тут варта пачакаць, што апублікуе Еўразвяз і што там будзе ў гэтым спісе. Адна справа, калі там будзе пад забаронай, напрыклад, экспарт беларускай і расійскай рыбнай прадукцыі ў Еўропу, як бы, то тут як бы моцна яны, напэўна, не пацерпяць, тому што іхнія бізнесы ў асноўным, канешне, арыентаваныя на расійскі рынок, а бізнес Неронскай толькі ўвогуле становіцца на ногі. Я не думаю, што яны штосьці ў Еўропу прадаюць. А вот калі, напрыклад, забароняць поставки рыбной продукции з ЕС у Беларусь, напрыклад, і ў Россию, то, конечно, гэта будзе для Мошенскага моцны удар, тому что усю гэтую напаўфабрыкаты ці філеі замороженыя ён возіць якраз таки з Норвегії, з Ісландыі, то бок з краінаў Еўразвяза, і тады фактычна я не ведаю, дзе ён будзе браць сыравіну для сваёй прадукцыі. Ён ловіць рыбу у России таксама, як і Неронская, але там невялікі аб'ём. Асноўная маса, наколькі я разумею, ідзе як з краіны Еўразвяза. Ну, мы трохі ухіліліся ад тэмы, і мы, безумоўна, зараз вернемся. Просто Алесь зараз вось нагадаў мне спрэчку, якая ў нас была ў эфіры учора з Паўлам Усавым, калі пайшла размова пра санкцыі і пра тое, што вот тут мы, там, Еўрасаюз ідзе на паваду заклікам пэўных прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, якія кажуць, што санкцыі трэба ураўняць, якія накладаюцца на Беларусь і Россию. Маўляў, што гэта шкодзіць Беларусі, гэта ураўненне нам ідзе не на карысць не толькі эканамічна, але нас кладуць у одну кашолку, а мы ўсё ж такі розныя і гэтак далей. Як вы ставіцеся да гэтага? Ну, я за гармонизацию и синхронизацию российских и белорусских санкций, но за те, которые непосредственно влияют на режим Лукашенко и ослабляют его, да, которые мешают финансированию этого режима. Если говорить там про такие санкции, как давайте, например, там белорусам, россиянам запретим там, например, въезд в ЕС, такие санкции, например, лично я не поддерживаю, потому что это совершенно никак не помогает как бы текущей ситуации. Такие вещи действительно сказываются на простых людях, которые могут совершенно не иметь никакого отношения к войне в Украине, да, или к репрессиям в Беларуси, а также являются жертвами вот этих обстоятельств. И, ну, действительно, да, когда санкции работают,
И это видно по некоторым секторам экономики, что они наносят какой-то существенный ущерб, да, в том числе и экономическому положению внутри Беларуси, да, но как раз-таки санкции не созданы для того, чтобы, по сути, надавить и заставить выполнить какие-то определенные действия, да, и если говорить о том, насколько это влияет на белорусов, в первую очередь на белорусов, я считаю, влияют не санкции, а влияет Лукашенко и то, что страна просто погрязла в коррупции. Але синхронізацыя, наколькі ўсё ж таки яна потым у галовах палітыкаў і шараговых людзей ураўнівае увогуле Беларусь і Россию, беларусаў і расіян, і вот такое яно працуе ці не ўвогуле? Алесь, твоё меркаванне? Ну, тут бы, конечно, оценку давать политикам, але с такого пункту глядзячы вот наших расследований, нашего досведу, я могу сказать, что калі б, напрыклад, былі ўведзеныя санкцыі толькі супраць России, а супраць Беларусі не, то гэта б открывала такую вялізную шчыліну і магчымасці для той же России імпартаваць з Европы там нейкую прадукцыю, мікраэлектроніку альбо там нейкія іншыя кампаненты, якія можна выкарыстоўваць у там вырабе ракетах і так далей, праз Беларусь, як бы, да, то бок Беларусі не забаронена, Беларусь афіцыйна увозіць эту прадукцыю, а потым тупо перапрадае яе России. Тут як бы яскравы прыклад, про які мы рабілі, гэта якраз таки про вот это люксовые машины, якія ганялі з Европы праз Беларусь у Россию. Тому что з Европы ў Россию гэтай машины нельга было завозіць, а ў Беларусь іх можна было легальна завозіць. І гэтым як бы карысталіся, у тым ліку набліжаныя да Лукашэнкі бізнесоўцы, якія просто там тысячамі гэтыя машины увозілі ў Беларусь, тому что гэта было магчыма, потым тупо іх перапрадавалі ў Россию і зараблялі на гэтым шалёныя грошы. І тут размова як бы, ну, не толькі про машины, але як бы компоненты, да, зброі, як бы, да, і варта памятаць, что Беларусь саўдзельніца войны, ну не Беларусь, а беларускі рэжым саўдзельнік войны, і ЕС хацеў неяк пакараць гэты рэжым за саўдзел у вайне, калі і увёў санкцыі, як бы, і фактычна зараз як бы вот беларуская вся военно-промысловая галіна, яна працуе на Россию, як бы, і санкцыі гэта інструмент ціску на Беларусь, каб яна змяніла свае паводзіны. Не было б санкцый, не вызвалялі бы палітвязняў, як это адбываецца зараз у ходзе вот перамоваў паміж адміністрацыяй Лукашэнкі і адміністрацыяй Дональда Трампа. Як бы мы здымаем санкцыі на Беларускалій, здымаем санкцыі на Белаві, а вы вызваляеце людзей. Ну, про это, дарэчы, і палітвязні многія кажуць, што іх вызвалілі дзякуючы таму, што былі гэтыя санкцыі. Як бы гэта можа быць цынічна і не гучала, да, што ідзе такі вот гандаль, як бы вы одно, а вы другое. Але да, Ксения правильно сказала, что праблема ў тым, что не ў тым, что як бы уводзяць санкцыі, а праблема ў тым, что ну трэба ж задаваць пытанне, чаму іх уводзяць, як бы, да, тому что там Лукашенко тэрарызуе свой народ, сажае ў турму, тому что Путин вядзе вайну супраць Украіны, загінуць мірныя жыхары і так далей. Гэта першапрычына санкций. Ну, ось, дарэчы, калі казаць пра люксавыя аўто, акурат такі буквально днямі бачыў інфармацыю, што польскага бізнесмена наклалі вялізны штраф, там колькі мільёнаў злотых за тое, што ён у абыход санкцый пастаўляў люксавыя аўто там у Беларусь, Россию і гэтак далей. Дык вось давайте нарэшце пра абыход санкцый. Вось 21 пакет санкцый. Я так разумею, што за гэты час шмат якія бізнесы, прадпрымальнікі, структуры налаўчыліся, пазнаходзілі досыць шмат розных магчымасцяў, каб гэтыя санкцыі абыходзіць, каб не губляць рынкі, каб зарабляць грошы, а можа быць нават яшчэ і болей зарабляць, таму што рызыка, плата за рызыку і спаганяюць грошы з пакупнікоў. Дык вось расследаванне, якое вы зрабілі датычна перевозчыка Дженти. З чаго пачалося? Хто скажа? Алесь, давай, расказвай, як увогуле гэтая гісторыя всплыла, як вы пра яе даведаліся? Ну, гэта ўвогуле цікавая такая вот гісторыя. До нас звярнуліся калегі са Швецыі, з шведскага нацыянальнага грамадскага тэлебачання СВТ. І кажуць такі, у нас тут на пачатку года здарылася аварыя недалёка ад Стокгольма. Ехаў грузавік, і ён сутыкнуўся з аўтамабілем аўташколы. І ну,
Як следства як бы гэтай аварыі загінуў дарожны інспектор, які прымаў экзамен у вучня, а вучань моцна пацярпеў і трапіў у шпіталь. Ну і яны пачалі высвятляць, ну, яны былі там на месцы аварыі, зрабілі здымкі і побачылі, што на этом грузовіку быў лагатып кампаніі Genty і спасылка на іхні сайт gentyspedition.com. Ну, яны адразу ўзнікла ў іх пытанне, а як так атрымалася? Яны загуглілі, а што за кампанія такая Genty, што вот яна з Беларусі, ёсць яе офісы там у Расіі, у Казахстане і ў іншых краінах. А як гэтая кампанія апынулася на тэрыторыі Швецыі, калі беларускім перавозчыкам нельга працаваць на тэрыторыі Швецыі? Ну і з гэтага фактычна як бы пачалося расследаванне, мы пачалі высвятляць, дык хто як бы стаіць за этой перавозкай і чаму як бы на фурах выкарыстоўваюцца лагатыпы буйной беларускай кампаніі. Нашы калегі яны перапісваліся з шведскай паліцыяй, а паліцыя там у адрозненні ад Беларусі, напрыклад, дзеліцца інфармацыяй, што там той жа кіроўца сказаў на допыце. Бо яго затрымлівалі, заводзілі крымінальную справу за смерць чалавека па неасцярожнасці, але потым паразмаўлялі з імі, адпусцілі. Ён на допыце сказаў, што ён працуе не на беларускую кампанію, а на польскую кампанію DSPL. Мы пачалі высвятляць, а што это ж за польская такая кампанія? Паглядзелі, што ну так, да, ёсць такая польская кампанія DSPL, зарэгістравана там у 2021 годзе, і належыць нейкаму грузіну Нікалазу Егучадзе. Прычым гэты грузін як бы зусім недавно як бы стаў уладальнікам гэтай кампаніі там літаральна 2 гады таму. Як бы мы пачалі капаць больш пра гэтага чалавека і высветлілі, што гэта не проста нейкі ноунейм, да, гэты чалавек, ён шчыльна звязаны з асноўным як бы уладальнікам кампаніі Genty ў Беларусі. Васіліем Сметанінам. Гэта чалавек, які распачынаў транспартны бізнес у Беларусі, потым развіў яго, у яго шмат кампаній у Расіі ёсць, там ёсць у Еўропе кампаніі і так далей. То бок, ну, такая даволі вядомая асоба, ён трапляў нават у рэйтынг топ-100 уплывовых бізнесоўцаў і так далей. Дык вот гэты Васілій Сметанін разам з Нікалазам Егучадзе, у іх ёсць супольны бізнес у Грузіі, даўно, яшчэ там з 2000-х гадоў, такі гатэльны вялізны комплекс на беразе Чорнага мора, там і рэстараны, і бары, і гасцініца, і нейкія дзіцячыя пляцоўкі, ну што там толькі няма, адзін з такіх буйных гостиничных комплексов у Грузии. Ну, яны давно як бы этим бізнесом займаюцца. Ну, і мы пачалі шчыльна як бы больш глядзець, а калі там такі Егучадзе стаў уладальнікам кампаніі польскай, апынулася, што гэта адбылося ў 2024 годзе, 2 гады таму, пасля таго, як ужо Еўразвяз наклаў санкцыі на Беларусь і на Расію, забараніў беларускім і расійскім перавозчыкам працаваць на тэрыторыі ЕС. То бок атрымліваецца, што пасля таго, як гэта адбылося, як наклалі санкцыі, фактычна Сметанін, асноўны ўладальнік кампаніі Genty, перадаў як бы кантроль над польскай кампаніяй DSPL свайму даўняму партнёру Нікалазу Егучадзе. Да, і быццам бы зусім іншы чалавек ужо мае датычнасць да гэтага бізнеса і гэтак далей. Мы там звязваліся з Егучадзе і пыталі ў яго, ну окей, як бы вы, як бы, ён кажа, што это сделка ніяк не звязана з абыходам санкцый, што это стандартная камерцыйная сделка і так далей. А чаму тады у вас лагатыпы, як бы, да, Genty на вашым грузавіку, да, на прычэпе грузавіка? Ён кажа, што мы супрацоўнічаем як бы з рознымі кампаніямі і можам іх выкарыстоўваць іхнія лагатыпы і на грузавіках, і на прычэпах і гэтак далей. Як бы. А в чым як бы это супрацоўніцтва, ён як бы толкам-то і не патлумачыў. І тут як бы нам дапамаглі кампанія, чыю прадукцыю перавозіў гэты грузавік, апынулася, што ён вёз лекі са Швецыі ў Расію. І гэтыя лекі былі выраблены такім буйной карпорацыяй, фармацэўтычным холдынгам AstraZeneca. І эта кампанія так пацвердзіла нам, што яны
замаўляюць паслугі там у одной брытанскай фірмы, якая далей на субпадрадзе наймае польскую кампанію ДСПЛ, і гэтая польская кампанія ДСПЛ, яна як бы з'яўляецца субпадрядчыкам Джэнсі. То бок, ну, такі доўгі як бы ланцужок, але все як бы просто нітачкі, все сцежкі вядуць як бы да беларускай фірмы, якая фактычна не можа працаваць на тэрыторыі ЕС. Такая доўгая гісторыя. Ну так. Яшчэ шмат можна расказваць. Мы будем так по ходу, Ксения, наколькі ўсё ж таки гэта сапраўды, ну, потрапляе под парушэнне гэтага санкцыйнага там заканадаўства, абмежаванняў там і гэтак далей. Ну, ўсё ж таки іншы ўладальнік, іншае там, ну, ўжо ўсё там нібыта не мае ніякага дачынення там, і што, і вот што ты прад'явіш ім? Ну, предъявить на самом деле много чего есть, потому что, ну, человек неосведомленный, когда речь заходит про обход санкций, он, наверное, думает, что это какие-то там невероятно просто сложные какие-то там схемы, которые просто, там, не знаю, невозможно расследовать или найти. На самом деле обход санкций, он такой примитивный, там вот схемы буквально, ну, 2-3 штучки. Вот, он всегда одинаковый практически. И вот эта история про то, что был один владелец, а потом на его месте стал другой, это, ну, просто, я не знаю, самая топовая, самая примитивная схема, которую только можно придумать для обхода санкций, да, или там для того, чтобы соблюсти какие-то там новые требования там законодательства или там какие-то имиджевые истории, да, просто, ну, как бы формально выйти из структуры собственности, да, передать ее там какому-то номиналу, это, как правило, или бизнес-партнер, или там какой-то член семьи, ближайший родственник, доверенное лицо, то есть, ну, от того, что ты переписал эту компанию на своего бизнес-партнера, это совершенно никак не влияет на общую картину, ну, ты все равно, скорее всего, остаешься как бы фактически управлять этим бизнесом. А вот эти вот все кадровые перестановки, это просто ширма для того, чтобы, во-первых, в том числе не попасть вот под вот эту статью обхода санкций, но и второе, это для того, чтобы продолжать работать с европейскими партнерами и чтобы им было не стыдно, да, потому что, ну, объективно, если смотреть на ситуацию, даже в цивилизованных европейских странах все равно находятся охочие, которые готовы рискнуть, да, и ввязаться в такую немножко сомнительную вот эту историю с санкциями, да, поэтому вот замена партнеров как раз-таки это еще и такая имиджевая штука для заказчиков, мол, смотрите, вот мы тут соблюли все требования законодательства и как бы, ну, как будто бы обхода санкций нету. И, конечно же, такие крупные холдинги, они готовы тоже рискнуть, да, и воспользоваться этими услугами, и в случае чего потом просто заявить, ну, слушайте, там как бы нет обхода санкций. Что, собственно, они и сделали. Ну так, да, ну, умоўна кажучы, вот я валодаю фірмай, мне няма магчымасці там, ну, то есть все, мне перакрылі кісларод, я не маю магчымасці там з яе нічога, ні прыбытку, нічога мець, все одно яна мне не патрэбна, на табе. Ну, оно это все представляется так, что вот как будто бы оно так и работает, но можно поверить там в продажу условно какого-то бизнеса, да, когда это сторонний человек, с которым ты никак не связан, человек из этой же отрасли, да, не знаю, там какой-нибудь твой конкурент, который выкупил твой бизнес, там и хочет его развивать. Но когда в этой цепочке вот этих вот замен на скамейке начинаются, это какие-то люди непосредственно связанные с вот нашим фигурантом, да, там бизнес-партнеры, либо родственники, да, это сразу же red flag, это жирный указатель на то, что это просто вот это вот перемещение людей, оно связано просто, это формальность для того, чтобы формально не попасть вот под вот этот вот обход санкций, хотя по сути это этим и является. Олесь, ну, наколькі я зразумеў, вы высветлілі, што вось гэтая фірма ДСПЛ гэта не адзіная как бы структура там ці фірма, якая працуе ў Польшы, якая мае дачыненне да беларускага гэтага там бізнесмена, там перавозчыка і гэтак далей. Так, таких кампаній аж 5 штук, яны все як бы ўзніклі в асноўным пасля 2020 года у розных гарадах, у Варшаве, у Беластоку, у Любліне, ну і давно як бы займаліся перавозкамі з краін Еўразвяза у Беларусі, Расіі, як бы і гэтак далей. Было у асноўным гэтымі фірмамі валодаў там Сметанін,
про свою австрийскую фирму, да, у яго так як бы такі холдинг ёсць у Австрыі, праз які ён валодае астатнімі фірмамі. Ну і ягоныя беларускія партнёры па Дженці, як бы яны там паміж сабой крыху тусавалі гэтыя долі, але як бы у асноўным як бы яны заставаліся асноўнымі ўладальнікамі гэтых фірм. Ну і вот пасля таго, як былі ўведзеныя санкцыі Еўразвяза, пасля таго, як беларускі рэжым выступіў суагрэсарам у вайне супраць расійскай вайне супраць Украіны, то ЕС забараніў як бы беларускім кампаніям працаваць на еўрапейскім рынку. А потым і пастрожыў гэтыя санкцыі, ён забараніў працаваць на еўрапейскім рынку і еўрапейскім фірмам, дзе расіянам, а беларус і беларусам належыць больш за 25%. Это так, як бы, ну, это зроблена для того, каб яны не абыходзілі гэтыя санкцыі, як бы, да? Ну і тады як бы замест беларусаў і расіян у гэтых фірмах з'яўляецца грузін, як бы, да, грамадзянін Грузіі, стары партнёр Сметаніна у бізнесе. Але нашы калегі з Польшы, напрыклад, схадзілі, паглядзелі, з'ездзілі ў Беласток і паглядзелі, як бы, як там выглядаюць офісы гэтых кампаній. І бачна, што там прям на гэтых пляцоўках, дзе знаходзяцца офісы, стаяць фуры з лагатыпамі Дженці, са спасылкамі на сайты Дженці і гэтак далей. І не толькі як бы ёсць там візуальныя доказы таго, як бы адзін наш калегі ў Швецыі, напрыклад, схадзілі да фабрыкі этой AstraZeneca пад Стокгольмом, спыталі ў кіроўцаў, як бы на каго вы працуеце. Ну і адзін з іх распавёў, кажа, што я працую на польскую кампанію ДСПЛ, але гэта як бы як філіал беларускай кампаніі Дженці. Як бы фактычна ён гэта пацвярджае. Ну і ў дакументах ёсць шмат доказаў, што гэтая кампанія паміж сабой звязаны. Там ёсць такая кампанія, напрыклад, Birk Transport, да? Мы атрымалі документ з рэестра про там сход акцыянераў, ну не акцыянераў, а заснавальнікаў кампаній. Ну і вот там ёсць такі Нікалас Гігучадзе, як бы, да, ён зараз асноўны ўладальнік этой фірмы. Глядзім, што яго на гэтым сходзе не было, ягоныя інтарэсы прадстаўляла нейкая жанчына Ганна Шынкевіч. Мы пачалі высвятляць, а што ты за жанчына такая? Апынулася, што гэта юрыстка, якая даўно працуе на кампанію Дженці Expedition. Мы паднялі як бы старыя дакументы, глядзім сход акцыянераў 2 гады таму, у 2023 годзе. Тады, калі Гігучадзе не было яшчэ сярод уладальнікаў кампаніі, а была аўстрыйская фірма Сметаніна Easting Forwarding, як бы, да, там ён быў асноўным уладальнікам, як бы, да, скажем так. Тая ж самая Ганна Шынкевіч прадстаўляе інтарэсы ўжо не Нікаласа Гігучадзе, а як бы інтарэсы гэтай аўстрыйскай фірмы, як бы, да, якой валодае фактычна Васілій Сметанін, як бы. І такіх як бы сувязяў вельмі шмат. Вот. Там нават на сайце адной з кампаній дагэтуль як бы ёсць інфармацыя, што Birk Transport уваходзіць у одну групу кампаній, якая называецца «Капітан», разам з беларускімі і расійскімі фірмамі, бенефіцарамі якіх фактычна з'яўляецца Сметанін, Васіль Сметанін і ягоны сын Ярослав Сметанін. Ну, то бок сувязь як бы просто відавочная, як бы табе забараняюць працаваць на рынку ЕС, ты робіш гэта праз ну, ты, як бы ты працаваў фактычна на рынку ЕС, а зараз такой магчымасці няма, таму ты знаходзіш выхады, як можна абысці, як бы, да, гэтую забарону. Вот. Ну і як Ксенія сказала, да, гэта такая просто стандартная схема абыхода санкцый, калі яны тычацца там пэўных кампаній, напрыклад, да, альбо пэўных людзей, ты просто як бы перапісваеш кампанію на сваіх добрых знаёмых, членаў сям'і, сваіх менеджераў і гэтак далей. Альбо, напрыклад, ствараеш новую кампанію і афармляеш яе там таксама на сваіх давераных асоб. Такая стандартная схема. Зразумела, беларуская кампанія, як все высветлілі, усе как бы шляхі вядуць туды. Швеция завязана, бо там как бы прадукцыю бралі і да, там как бы працавалі. Польша гэта тое месца, дзе зараз вот новыя кампаніі там ці там перевалочны пункт, да, прокладкі там як ні назаві існуюць, а Украіна тут пры якім бокам?
да ўсёй гэтай гісторыі? Ну, смотрите, здесь важно учитывать момент, да, что сама по себе доставка вот этих вот препаратов фармацевтических из Европы там в Беларусь или в Россию, она не запрещена. То есть с этой точки зрения как бы фирмы ничего не нарушают с точки зрения законодательства, да, но они нарушают то, что в принципе, сама факт перевозки вот этих вот белорусских либо российских компаний на территории Евросоюза, она запрещена. Да? И очень часто бывает, когда вот это логистическое плечо, вот эти маршруты, они могут, например, обкатываться на чем-то легальном, да, то, что можно возить, смотреть, как это работает. И если это работает, то эти маршруты уже можно использовать потом для перевозки того, чего перевозить нельзя, потому что здесь уже подключается, например, там такая схема, как вот этот прерванный транзит, когда подменяются документы, да, и как раз-таки у Украины вся эта история вызвала тревогу за счет того, что помимо там каких-то фармацевтических препаратов, цепочка этих белорусских фирм могут работать непосредственно на спонсирование войны в Украине, могут таким же логистическим маршрутом, да, с помощью этих же фирм поставлять какие-то там микрочипы, микросхемы и другие вот эти вот запчасти для российской военной машины, потому что ни для кого не секрет, что официальный Минск, да, вот этот вот именно прорежимный, он является главным спонсором и поддержкой вот этого российского военпрома. Именно поэтому украинская сторона, ну, как бы для них эта ситуация вызвала тревогу, потому что они очень трепетно относятся к соблюдению санкционной политики. И, по идее, как бы представители Евросоюза, европейских стран тоже должны. Я чаму узгадаў Украіну, тому что ўся гэта гісторыя, якую вось раскапаў, раскруціў Алесь разам з калегамі, як шведскімі, так і польскімі, ну і безумоўна з калегамі з бюро медыа, яна атрымала працяг. То бок на тое гэтае расследаванне буквально в тот же день, да, адрэагавалі, але я звярну увагу на тое, што адрэагавалі ў Швецыі і ва Ўкраіне, і таму я пацікаюся, якім чынам как бы Украіна выйшла на гэтую гісторыю і чаму яна зацікавілася, калі там нібыта ніякім чынам яна у гэтым расследаванні не была узгаданая. Алесь. Ну, наши коллеги з СВТ, яны звярнуліся по каментар да упаўнаважанага по санкцыйнай палітыцы пры прэзідэнце Украіны, фактычна да дарацыі Зеленскага, Владислава Власюка, як бы, да, на гэты конт, як бы, што ён думае. І аргументацыя Украіны тут такая, як бы, што санкцыі супраць транспартных кампаній Беларусі і Расіі уводзілі пасля ўжо ўварвання Расіі ва Украіну і пры саўдзеле беларускага рэжыма у гэтым уварванні. То бок мэта ЕС была пакараць, як бы, да, беларускі, расійскі рэжым за тое, што яны бомбяць Украіну, да, скажем так. Ну, гэта фактычна так і ёсць. І тым ліку, як бы, забаранілі транспартным кампаніям працаваць на еўрапейскім рынку, таму што, разумееце, як бы, лагістыка гэта як крывяносная сістэма, як бы, да, фактычна ва ўсіх гэтых ланцужках паставак тавару, як бы не было б лагістычных кампаній, не было б магчымасці перавозіць тавары там з Европы ў Расію, з Европы ў Беларусь і гэтак далей. Таму мэта была пакараць, як бы, да, пазбавіць беларускія, расійскія рэжымы, як бы, магчымасці зарабляць больш грошай, аддаваць гэтыя грошы у адпаведна беларускі альбо расійскі бюджэт, адкуль, як бы, улады іх могуць браць і тым ліку фінансаваць вайну в Украіне. Як бы мэта такая была. І Владислав Власюкін заявіў, што, як бы, Украіна нясе ахвяры, як бы, з аднаго боку, як бы, а з іншага боку вот яны нясуць гэтыя ахвяры, з іншага боку вот ёсць такія кампаніі, якія абыходзяць гэтыя санкцыі, да, якія былі уведзены. Таму для іх гэта было вельмі дзіўна, як бы, чуць і бачыць, і яны сказалі, што накіруюць запыт у шведскім уладам, каб яны распачалі афіцыйнае расследаванне. Ну і што цікава, што адрэагавала сама кампанія шведская AstraZeneca, якая вырабляе лекі
чые лекі перавозілі гэтыя кампаніі, яны сказалі, што яны адмаўляюцца ад супрацы вот з этой польскай кампаніяй ДСПЛ. Ну і там яшчэ фігуруе таксама, я не узгадваў, казахская фірма ДСПЛ, казахская фірма Технобел, якая таксама фактычна належыць бізнесменам з Дженці, як бы, да, тому што там грузовик сам належаў польскай фірме, а прычэп належаў гэтай казахскай фірме Технобел, як бы, да, то бок там некалькі фірм было задзейнічана у гэтай пастаўцы і гэтак далей. Дык яны сказалі, што вот будуць адмаўляцца ад супрацы з этой польскай фірмай і з этой казахскай фірмай і шукаць іншыя кампаніі, якія змогуць перавозіць ім лекі. Ксенія, ну давайте тут вот подводзячы троху выніка вашай працы менавіта ў гэтым накірунку, ў гэтым расследаванні, все ж таки мы адзначылі, што адрэагавала Украіна, ну Алесь патлумачыў, як адрэагавала, вы патлумачылі, чаму гэта для украінцаў важна. Швецыя, апроч ось гэта гіганта фармацэўтычнага, нейкая рэакцыя ўладаў ёсць, будзе, чакаецца. І польскі бок, вы там указывалі, і Алесь казаў про тое, што польскі бок праводзіць праверкі, але так гэта было да таго, гэтыя праверкі, як вось вы указалі на вот гэтую канкрэтную сітуацыю, гэтыя канкрэтныя фірмы. От польского боку есть некая реакция? Вы накировывали материалы некуда? Ну, смотрите, если говорить, например, про шведскую сторону, да, то с точки, ну, как бы от журналистского материала, который опубликовали наши шведские коллеги, безусловно, пошел серьезный резонанс. Даже вот эта AstraZeneca, как бы они отреагировали и уже предприняли как бы какие-то экстренные меры, да, в отношении того, чтобы минимизировать для себя фактические имиджевые риски. Насколько я понимаю, украинская сторона, которая занимается вот этой санкционной политикой, они будут делать или уже сделали, возможно, запрос в адрес шведского там вот этого органа, который должен заниматься вот этой санкционной политикой, для того, чтобы запросить проверку опубликованных данных и вообще запросить какое-то официальное провести расследование на эту тему, да, и применить какие-то санкции, если будут выявлены нарушения. Касательно польской стороны, действительно, польское государство делает довольно-таки много для того, чтобы пресекать обход санкций. И специальные ведомства регулярно проводят огромное количество проверок и регулярно выявляют фирмы, которые занимаются обходом санкций. Но нужно понимать, что это большой бизнес. Обход санкций – это огромный бизнес, да, и ну, довольно-таки сложно уничтожить этого Змея Горыныча, да, потому что ты ему отрубаешь одну голову, на его месте, как грибы, там вырастают 3, да, то есть это вот какой-то такой постоянный процесс, вот, и, конечно же, они не могут отслеживать всех, но так как совместно мы опубликовали это расследование с нашими польскими коллегами, мы надеемся, что польская страна также обратит внимание и уделит свое внимание в отношении вот конкретных этих юридических лиц, и в том случае, если они тоже найдут какие-то нарушения, то применят какие-то санкции в отношении этих людей. Так, Олесь. Я ў сваю чаргу дадам, што вот калега сёння зранку мне напісаў са Швецыі, што яны ўжо накіравалі пытанне шведскаму ўраду на гэты конт, ці будуць яны праводзіць праверку, пакуль чакаем ад іх адказ. І таксама ён сказаў, што пагаварыў з дарадцам Зеленскага Владиславом Лосюком, каб той звярнуўся да палякаў, як бы, да, каб палякі таксама ініцыявалі са свайго боку праверку гэтых польскіх фірмаў і гэтак далей. Так што, ну, чакаем рэакцыі проста з усіх бакоў, што будзе далей. Ну і далей я так разумею, што гісторыя гэта з абыходам санкцый не гэтымі канкрэтна людзьмі, не гэтымі бізнесменамі, а ўвогуле яна будзе працягвацца, таму што ўсё адно застаюцца дзіркі, ўсё адно застаюцца тыя, хто для каго, як бы кажуць, еўра там лішні не пахне, і гэта будзе працаваць.
Безусловно, потому что обход санкций начал работать прям вот сразу же, как только появились Первые санкции. как появились санкции, особенно для Беларуси, может быть, для России, как бы действительно был какой-то в первое время дискомфорт, потому что они никогда не были раньше, ну, глобально под какими-то такими прям мощными, серьезными санкциями, да, ну, может быть, там только после истории с Донбассом, да, но Беларусь, как бы для нее этот опыт был не нов, да, как бы Беларусь пермоментно после каждых выборов попадала под какие-то массированное санкционное давление, и, собственно, как обходить эти санкции, да, и все вот эти вот всякие серые схематозики, это все было обкатано белорусским режимом еще там в 10-х годах. Поэтому как только появились санкции вот после 2020 года, а потом после 2022, конечно же, уже был вот этот вот отработанный механизм, как это все можно как бы оформить, да, и, ну, я думаю, что это будет продолжаться, и дальше будут нарастать обороты, потому что, ну, я же говорю, что, ну, как бы ушли другие, пришли третьи, ну, как бы особо эту схему по обходу санкций, ее довольно сложно как-то усовершенствовать, да, особенно при том, что эти санкционные пакеты добавляются и добавляются. Поэтому, ну, чаще всего просто, да, создаются очередные прокладки, создаются очередные какие-то левые юрлица с подставными номиналами, которые ими руководят, там делаются подмены документов, там белорусские креветки превращаются, там, не знаю, какие-то креветки превращаются в белорусские и так далее. То есть, ну, это вся история стара как мир, и, конечно же, пока Лукашенко будет у власти, пока в Украине будет идти война, пока Россия будет бомбить Украину и мирных жителей, это все не закончится, и обход санкций, он тоже не закончится. То бок адны лабіруюць увядзенне санкцый, другія прымаюць рашэнне ўводзяць санкцыі, трэція прыдумляюць, як гэтыя санкцыі абысці, чацвёртыя шукаюць, расследуюць гэтыя шляхі абыхода санкцый, пятыя уводзяць дадатковыя санкцыі супраць абыхода санкцый. Да, все пределы. І все пределы, все працуюць, а па выніку, як сказаў Зенон Станіславович, усе і вы у тым ліку штурхаеце Беларусь у абдымкі да Москвы праз санкцыйны ціск. Но это не мы Лукашенко давно уже в обдымках Москвы. Лукашенко, да, давно уже. Пришел до влады, принял такое решение и подписал с Ельциным домову, про союзную державу. Так что, тут штурхай, не штурхай, он уже давно там и ногами, и руками в обдымках Москвы. Да, и чем больше происходит каких-то исторических поворотов, связанных с Беларусью, да, тем больше как бы Лукашенко душат в этих объятиях. Это было видно после 2020 года, это еще более стало очевидно после 2022 года. Поэтому, ну, я не вижу никакой возможности перекладывать ответственность за эти события, там, в частности, на нас, на расследователей, потому что это все уже было, как правильно отметила Леся, решено еще как бы фактически там 30 лет назад, и уж точно без нашего участия и без нашего согласия на это. Дякую вялікі. У любым выпадку я дзякую вам за вашу працу, тому что знайсці тых, хто абыходзіць санкцыі і таким чынам парушае не просто законодаўство, але і падтрымлівае у тым ліку і лукашэнкаўскі рэжым і вайну ва Ўкраіне, это безумоўна годная справа. Я скіроўваю ўсіх наших слухачоў і гледачоў на сайт Бюро Медыа, спасылачка ёсць у нас у апісанні, таму можна знайсці і гэтае расследаванне і пачытаць, азнаёміцца з іншымі расследаваннямі, якія праводзяць нашыя калегі, ну і падтрымаць іх працу ці інфармацыяй, ці долларам, евро, юанем, злотым, неважно. Что можно, дарэчы, рабіць у дачыненні да Еўрарадыё. Подписывайтесь на YouTube каналы Еўрарадыё, ставьте свои падабайкі, націскайте на звоночек, расширвайте. До сустрэчы, жыве Беларусь. До встречи.